Господь Бог Израилев от века и до века. И сказал весь народ: Отец наш Небесный, мы поклоняемся Тебе и Твоему имени. Мы благодарны, что мы можем знать, что Ты Отец, Сын и Дух Святой. И это собрание, оно собрано во имя Твое, чтобы мы услышали сегодня Твое Слово, чтобы мы поклонялись одному Тебе всем своим сердцем, всем своим разумением, всей душою и всей крепостью Своею. Молимся во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Давайте споем Богу. Прославь того, кто свет создал, моря и горы основал. Прославь его, Творца планет, которым счета в небе нет. Прославь того, кто есть любовь, галактик царь, Господь миров, твоей склоняется мольбе, спешит на помощь тебе. Прославь того, кто во Христе явил нам милость в полноте, чей Сын, оставив трон небес, нас искупил, зайдя на крест. Прославь смиренного раба, кто грех людей взял на себя, кто принял смерть, кто вновь восстал и совершенной жертвой стал. Прославь того, кто в нас живет, любовь Отца сердцам дает, дух мира, правды, красоты, источник света чистоты. Отец и Сын и Дух Святой, склоняем души пред Тобой, о триединый Бог поем, от сердца наш хвалы псалом. Отец и Сын и Дух Святой, склоняем души пред Тобой, о триединый Бог поем, от сердца наш хвалы псалом. Присаживайтесь, пожалуйста. Сегодня первое воскресенье месяца, поэтому у нас сегодня будет вечеря, которая запечатлевает нашу веру и то слово, которое мы слышим. Поэтому часть с исповеданием, она будет после проповеди. Итак, в Писании сказано: «Приготовьте свой ум к действию, храните самообладание, полностью надейтесь на благодать, которая будет дана вам, когда явится Иисус Христос». И у нас есть объявление, где мы можем как раз-таки готовить свой ум к тому, чтобы действовать как христиане. И первая возможность – это малые группы, которые у нас проходят по вторникам и средам. Далее следующее объявление будет касаться женского завтрака. На данный момент нет даты точной, но вы можете, если вы хотите туда попасть, и вы хотите знать, когда это будет, вы можете попасть в группу, где девушки обсуждают все, что касается женского завтрака. Если вас там нет, то подойдите после богослужения, и мы вас туда добавим.
Мужской ужин будет проходить 30 мая в 5 часов. И если вы тоже хотите быть в курсе того, когда, где и как это будет проходить точно, то мы тоже можем добавить вас в чат, подойдите после богослужения. И всегда, как обычно, в конце месяца, последнее воскресенье месяца – это время, когда мы проводим ланч после богослужения. Мы остаемся здесь, планируем это время, чтобы мы принесли с собой еду или заказали ее и проводили время в общении друг с другом. Так что тоже, пожалуйста, запланируйте это себе. Следующее объявление, если оно у нас есть, или это у нас уже все? Ага, уже подходит лето, когда у нас объявлений становится чуть-чуть меньше. Нет слайда, но есть молитвенное. Молитвенное будет проходить в следующее воскресенье после богослужения. Поэтому запланируйте еще на 40 минут после богослужения остаться. Может быть, на час, наверное. Хорошо, это то, что касается объявлений. Сейчас мы будем молиться за детей. Давайте позовем их сюда, чтобы мы могли помолиться. В Писании говорится: будьте всегда готовы ответить, когда вас спрашивают о вашей надежде. Но делайте это с кротостью, страхом и с чистой совестью. Поэтому дети, они одни из тех, кто чаще всего задают вопросы обо всем, в том числе и о вере родителей. Поэтому давайте мы помолимся о том, чтобы они задавали эти вопросы своим родителям, искренне желая познать Бога и познать Его во Христе. Оставаясь на местах, помолимся за детей. Отец наш Небесный, мы благодарим Тебя за детей и просим, чтобы Ты давал им искреннее желание познавать Тебя, чтобы они уже с самого детства слышали Твое Слово и откликались на него верой, чтобы вера, которая хоть и может быть маленькой, с горчичное зерно, но, как Ты говоришь в Своем Слове, оно разрастается до больших размеров. Пусть дети будут откликаться верой, и пусть их вера будет с каждым днем все крепче. Молимся за родителей, чтобы они давали детям правильное познавать Твое Слово, чтобы у них была мудрость. Молимся за преподавателей воскресной школы и за всю нашу церковь, чтобы мы подавали хороший пример верующих христиан. Благослови, пожалуйста, детей во имя Твое. Аминь. Проходите, дети. Хорошо, но мы все равно будем продолжать наше богослужение. И у нас есть часть, где мы разбираем катехизис, Гейдельбергский катехизис. И сегодняшнее воскресенье, оно затрагивает вопросы каждодневного нашего христианства. Я прочту вопросы, мы вместе прочтем ответы и потом будем размышлять об этом. Итак, вопрос 13-го воскресенья следующий. Почему ты, каждый из нас, почему ты называешь Его, Иисуса Христа, единственным Сыном? Ведь мы тоже дети Божьи. Потому что Христос – единственный вечный Божий Сын по природе. Мы же, усыновленные дети Божьи, мы усыновлены в Нем по благодати. Почему ты называешь Его Господом нашим? Итак, это вопросы, посвященные тому, что, может быть, сегодня для многих христиан является странным. Странный вопрос, почему мы можем вообще, должны обсуждать вопрос того, что мы дети Божьи. Многие люди воспринимают то, что Отец, Бог – это Отец наш, Небесный, воспринимают это как что-то естественное. И многие люди думают, что вообще в целом человечество, вне зависимости ни от чего, является Божьими детьми. Такое утверждение было бы истинным и правильным, если бы не произошло грехопадение. Бог – Отец тех, кто верит в Него. Но люди,
которыми мы с вами являемся от рождения, которые пали и с самого рождения Бога не знают, в Писании называются врагами Божьими. Иисус, когда разговаривает с фарисеями, и они обсуждают вопрос отцовства Бога, они говорят, что мы дети Авраама, и отец их Бог. Но Иисус отвечает им, что ваш отец – сатана. Вы дети дьявола, потому что делаете то, что делает ваш отец. В древности, когда писалось Писание, вот этот сам вопрос того, чей ты сын, чья ты дочь, оно было таким понятным в том, что дети полностью копировали мировоззрение и поступки своих родителей. В наше время это тоже прослеживается. Дети копируют своих родителей во всем, во многом. Но то, во что верят дети, то, как живут дети, всегда полностью зависело от их родителей. И когда Христос заявляет о том, что их отец – дьявол, Он это говорит по их поступкам. И многие из нас с вами, вообще все, собственно говоря, с самого рождения показывают, что мы на своем примере подражаем не Отцу Небесному, ведь Небесный Отец свят, а мы с самого детства греховны. С самого детства мы поступаем несправедливо. С самого детства мы грешим. И чем старше мы становимся, тем более отчетливы наши грехи и греховная жизнь. И Писание называет нас врагами Бога. Мы постоянно враждуем с Ним. И тот факт, что сегодня мы являемся детьми Божьими, происходит не потому, что мы естественно Его дети, а потому, что Бог усыновил нас. Единственный настоящий Сын Божий – это Иисус Христос. Он уникальный Божий Сын. Мы же дети Божьи, потому что Бог родил нас Своим Духом. Можно, пожалуйста, ответ на первый вопрос? Христос – единственный вечный Божий Сын по природе. Мы же становимся детьми во времени. Когда-то мы ими не были, но Бог усыновляет нас. Он прощает нас. Он делает нас своими детьми. Мы усыновленные дети Божьи по благодати, потому что Он этого захотел. Но помимо того, что мы дети Божьи, мы также должны не забывать, что есть и следующий вопрос. Мы называем Христа не только Сыном Божьим, но мы называем Его и нашим Господом. И кто такой Господь? Это тот, кто является Господином. И почему мы называем Его Господином? Потому что Он выкупил нас. Когда мы говорим про вот это искупление, то мы имеем в виду, что у нас, в нас самих, больше ничего своего нет. Когда мы были выкуплены Христом, у нас нет ничего, что полностью принадлежит нам и автономно от Христа. Нет ничего, что мы можем оставить самому себе. И в этом и главная проблема нас, как христиан. Мы стараемся изжить из своей головы старое понимание жизни. Нам все еще по какой-то причине кажется, что есть много чего, что принадлежит нам. Но Христос настолько радикально выкупил нас, что Он предъявляет права на все, что есть у нас. На наши тела, на наши души, на наши мысли, на наши планы, на наши цели, на наши мечты. Мы, как искупленные Божьи дети, должны переосмыслить реальность, в которой мы теперь находимся. И это переход от старой жизни к новой – это долгая, длительная борьба христианина. Именно эту борьбу описывает Павел в послании к римлянам и говорит, что то, чего хочу делать, я не делаю, а что делаю, того не хочу. И эта борьба каждого христианина будет длиться до конца нашей жизни. Это нормально, это естественный ход нашей христианской жизни, но нас должно утешать, что Христос наш Господь, и Он не только купил нас, но Он окончательно установит правление над нами во всей нашей жизни. Мы принадлежим Ему и телом, и душою, как в жизни, так и в смерти. Не будет никогда ни одного момента, когда мы не будем Ему принадлежать. Мы дети Божьи, и Он любит нас. Он, как Отец наш Небесный, заботится о нас.
И вот это понимание Христа как Сына и как Господа помогает нам иметь правильное отношение к Нему. Защищает нас от понебратства, где мы слишком чувствуем себя свободными перед Христом, но и при этом утешает нас и говорит, что Христос близок к нам, и Отец Небесный близок, как Отец близок к своим детям. Итак, давайте мы встанем и помолимся, и поблагодарим Бога за то, что Он усыновил нас. Мы сейчас обращаемся к Нему как дети, и мы знаем, что как земные родители слышат своих детей, тем более Небесный Отец слышит своих возрожденных детей. Отец наш Небесный, мы благодарим Тебя за то, что Ты врагов своих не только не наказал, не только не уничтожил, не только не отправил в ад на вечную гибель, которую мы заслуживали, но Ты радикально простил нас. Ты не просто нейтрально сказал, что наши грехи забыты. Ты сделал нас ближе, чем это было вообще возможно. Ты сделал нас своими детьми. Мы благодарим, что мы можем теперь приходить к Тебе с радостью, зная, что Ты любишь нас, защищаешь нас, даешь нам все необходимое. И мы благодарим Тебя за это. Также мы благодарны за то, что Христос является нашим Господом, который искупил нас. Мы благодарны, что мы не принадлежим себе. Мы благодарим, что мы принадлежим телом и душою в жизни и смерти нашему единственному Спасителю, Иисусу Христу, который сполна заплатил за нас своей драгоценной кровью, избавил нас от власти дьявола. Мы благодарны, что мы принадлежим Тебе, и это наше главное утешение в жизни и смерти. Молимся Тебе во имя Иисуса Христа, в Духе Святом. Аминь. Давайте будем петь Богу и потом слушать проповедь. На небесах ходатай мой стоит в проломе за святых, первосвященник всеблагой, не прекратит молитв своих. Всегда храним его рукой, закрыт в Христовом сердце я. Он мой заступник пред судьей, никто не обвинит меня, никто не обвинит меня. Когда лукавый сеет тьму, вину и страх внушает мне, я возношу свой взор к тому, кто оправдал меня вполне. Безгрешный Агнец был казнен, заплачен выкуп за меня. Мне Божий удовлетворен, мне святость сыновенена, мне святость сыновенена. Спаситель в
Нечестивые расставили для меня сеть, но я не уклоняюсь от Твоих наставлений. Твои предписания — мое вечное наследие, а не радость моего сердца. Я решил исполнять Твои установления вовеки, до конца. Вітаю вас, церква. Давайте помолимся и потом будем слухать Слово. Отец Небесный, мы вдячны Тебе за то, что Ты тут з нами на гэтым месцы, за то, что Ты собрал нас, каб присутнічаць сярод нас, каб казаць нам Слово Твое. Дай нам вуши, каб слухаць Цябе и применять гэтае Слово сэрцам. Дай, калі ласка, нам розум, каб разумець Твое Слово, і каб я казаў гэтае Слово добра. Няхай Табе будзе хвала, няхай Ты праславішся ў гэтым, наш Отец. Амен. Калі ласка, можете сядаць. Мы с вами працягваем вывучаць кнігу дзеяў. Я ведаю, што за розных прапаведнікаў у нашай царкве, напэўна, можна збіцца з таго, якую кнігу мы все ж таки вывучаем. Мы з вами чытаем дзеі апосталаў, дзеяння, так? І зараз мы будем працягваць чытаць 6 раздзел. Давайте вы адкрыеце Слово Божие на 6 раздзеле, каб мы разам прачыталі, тому што я буду чытаць па-беларуску, а вы на той мове, якую разумееце лепш, каб вы былі ў кантэксце таго, пра што мы будзем размаўляць на гэтай пропаведзі. Добра. Так, дзеі, 6 раздзел з 1 верша. У тыя дні, калі колькасць вучняў узрастала, пачалі геленісты наракаць на габрэяў, што ў штодзённым абслугоўванні іх удовы былі крыўджаны. Тады 12, сілкаўшы мноства вучняў, сказалі: «Непрыдатна нам, пакінуўшы Слова Божие, паслухваць пры сталах. Таму вось, браты, нагледзьце паміж сябе 7 мужоў з добрым імём і поўных Духа Святога і мудрасці, якіх паставім на гэтую патрэбу. А мы усцяж будзем на малітве і паслузе слова». І спадабалася гэтая прапанова ўсім сабраным, і выбралі Сцяпана, чалавека поўнага веры і Духа Святога, і Піліпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Антыахійца, празеліта. І паставілі іх перад апосталамі, і яны, молячыся, усклалі на іх рукі. І Слова Божие расло, і павялічвалася вельмі лічба вучняў у Іерусаліме. Нават вялікая колькасць святароў схілілася да веры. Вось Божие Слово. Это Дзеі 6 раздзел. Глядзіце, у кантэксце кнігі дзеяў мы з вами бачым, як Лука распавядае гісторыю 2 храмаў. Храм стары і храм новы. Пасля Пятидесятніцы Лука параўноўвае гэтую гісторыю і кажа, што храм Іерусалімскі, які пабудаваны Ірадам, у яго ёсць сцены, у яго ёсць дах, ёсць фізічныя пакоі у ім. І другі храм – гэта храм Ісуса, царква. Ён ствараецца з людзей. Ён ствараецца не з будаўнічага матэрыялу. Гэты храм збіраецца па дамах па ўсім горадзе. Многія людзі, якія прынялі Хрыста, прыйшлі з іншых месцаў на Пятидесятніцу. Яны прыйшлі і засталіся, таму што паверылі ў Ісуса ад пропаведзі апосталаў. І яны, аб'яднаныя Хрыстом, гэтыя габрэі з розных месцаў Рымскай імперыі, яны фармуюць такія новыя хатнія цэрквы невялікія, дзе людзі клапоцяцца адзін пра аднаго, дзе многія прадаюць сваю маёмасць, каб клапоціцца пра бедных, якія знаходзяцца сярод іх. І яны разам ядуць, разам жывуць, разам вучацца ў апосталаў. Цяпер яны храм Бога. І Лука паказвае, што быць у новым храме – гэта настолькі ж сур'ёзна, як і знаходзіцца ў храме Ветхага Запавету. У кнізе Лявіт ёсць гісторыя, як 2 святары непаважліва ставіліся да Бога у храме, і раптам яны памёрлі. 2 вучні, мы чыталі з вамі ў дзеях, 2 вучні, Ананія і Сапфіра, у новым храме. Яны таксама непаважліва паставіліся да Духа Божага і таксама упалі мёртвымі. Гэты храм, храм Ісуса, рэальны храм. Шмат цудаў адбывалася падчас станаўлення царквы, як і падчас першай скініі Старога Запавету.
царква моцна расла. Раней мы чыталі і пра тое, як той самы першы храм Иерусалимский, ён нападаў на царкву. Напрыклад, першы святар і рада, то есть савет, яны арыштавалі апосталаў, але Бог вызваліў іх і паслаў раніцай сведчыць куды? Іранічна, ён паслаў іх сведчыць у храм Иерусалимский. Людзі чулі гэтае сведчанне і прыходзілі да Ісуса. Апосталаў зноў прывялі, зноў білі, але адпусцілі. Бога Маліил, гэта той самы, у каго вучыўся апостал Павел, пакуль яшчэ яго імя было Савл. Гэтым Гамаліил мовіў мудрыя словы на той радзе. Ён сказаў, калі гэтая справа ад людзей, чым займаюцца апосталы, то гэтая секта, яна сама разваліцца. А калі гэта Бог робіць, то вы будзеце супраціўнікамі самога Богу. Хочаце імі быць? І тады вся рада вырашыла, што апосталаў можна пабіць і адпусціць. Апосталаў адпусцілі, храм, які пабудаваў Христос, перамог храм, які пабудаваў чалавек. Але перамога заключана не ў тым, што хрысціянам пакінулі і больш не чапалі. Насамрэч хрысціянаў працягвалі кідаць у турму, працягвалі забіваць. Але вось што заўсёды піша Лука. Лука піша, што Слова Божие расло. А тут ён так піша. А дагэтуль ён піша заўсёды, што мноства вучні множыліся. Царква расла. Перамога Хрыста заключаецца ў тым, што Слова Божие прапаведуецца, працягваецца прапаведавацца. Пропаведь слова – гэта галоўная задача царквы. І ворагі царквы, яны хочуць спыніць менавіта пропаведь. Але на пропаведь слова можна напасць не толькі звонку, не толькі некі вораг можа прыйсці і напасць, перашкодзіць слову. Перашкода слову зараз у гэтым 6 раздзеле, які мы з вами чытаем, яна праходзіць ужо з унутранага боку. І з гэтага пачынаецца наш урывак. Вот што адбываецца на той момант у першай царкве, пра што мы чытаем. Вся царква тады складалася з габрэяў. Царква моцна павялічвалася, лік ішоў ужо на 1000 чалавек, і на той момант у царкве ёсць два тыпу людзей. Па-першае, габрэі, якія ў Палестыне, габрэі, якія вось у Іерусаліме, па Іўдэі, якія жылі на той самай зямле, у якую калісьці прыйшлі, на сваёй зямле. І другая частка людзей – это габрэі, якія жылі па ўсёй Грэцыі. Яны калісьці туды пераехалі з сем'ямі, можа быць, іх сем'і. Яны ўжо даволі моцна аддзяліліся ад гэтай культуры. І яны нават адрозніваліся моцна ад тых самых габрэяў, якія жылі ў Іўдэі. Габрэі з Іўдэі, мясцовыя, яны лічылі сябе больш важнымі, бо жылі ў Божым народзе. Яны не збеглі ў Грэцыю. Можа быць, хтосьці з іх нават яшчэ з Ісусам бачыўся. Можа быць, яны бачылі ягоныя цуды, чулі ягоныя словы сваімі вушамі. Яны лічылі сябе больш важнымі за сваіх братоў, якія толькі-толькі прыйшлі на Пятидесятніцу. Яны не клапаціліся пра тых, хто прыйшоў, гэтак жа, як клапаціліся пра сваіх. Ну, прынамсі, людзі, якія прыйшлі з Грэцыі, яны так гэта адчувалі. Як мінімум, мы гэта разумеем. Больш за тое, тыя габрэі з Грэцыі, яны часта не жылі, як юдэі, там, туды, куды яны пераехалі. Яны былі больш такімі прагрэсіўнымі. Іхнія дзеці не ведалі габрэйскую ці арамейскую мовы. Яны размаўлялі па-грэцку. Іхнія імёны часта былі ўжо не Матвей ці Марыя, а, напрыклад, Александр, Дмітрый, габрэйскія імёны, наадварот, грэцкія імёны. І відавочна была такая вялікая розніца паміж двума культурамі. Не так складана было гэтым чыстым юдэям пачаць лічыць сябе лепшымі. Зусім не складана. Зусім не складана недобра пачаць ставіцца да гэтых, хто прыняў пропаведь апосталаў і з гэтага узнавіў свой рэлігійны вопыт. Ніхто з іх не быў, канешне, на семінары Бэна, напэўна,
и не мог сказать: «Привет, Светлана, тебе сейчас удобно говорить». Но тому вот што адбылося. Давайте уявім сабе, напрыклад, наша царква, яна таксама імкнецца дапамагаць людзям, правда? Дапамагае людзям у фінансавых праблемах. Як і першая царква, мы стараемся гэта рабіць з таго, што мы ахвяроўваем. Вы ведаеце, частка грошаў ідзе на дапамогу тым, хто апынуўся ў цяжкай сітуацыі, хтосьці з нашых членаў царквы. Але нашы з вамі цяжкасці сёння, канешне, не падобныя на цяжкасці першых хрысціянаў, але мы все роўна клапацімся адзін пра аднаго, асабліва пра тых, хто знаходзіцца ў пакутах. Так і павінна рабіць царква, гэта добра. Але ўявіце сабе, калі б адбылося так, што мноства беларусаў, якія павінны былі з'ехаць, былі вымушаны з'ехаць з нашай краіны ў іншыя краіны, цудам звярнуліся б і прыйшлі ў нашу царкву якраз на свята Пятидесятніцы, напрыклад, наступнае. Сергей бы сказаў добрую вельмі пропаведь, Дзіма комік паўтарыў бы на іншай мове, у яго падтрымалася польская, і мноства людзей, пачуўшы словы Хрыста, яны за сваіх гэтых краіну звярнуліся і сталі тут жыць разам з намі. І мы б з вамі на гэтае мноства людзей адрэагавалі, не прыняўшы іх, а таксама пачалі б клапаціцца больш пра сваіх і адносіцца не так добра да тых, хто прыехаў. Астатнім мы б давалі менш, мы б клапаціліся пра іх менш. І Лука напісаў менавіта слова ўдовы, ён зрабіў акцэнт на ўдовых, таму што гэта тыя, каму сапраўды патрэбна была дапамога. Больш за тое, хрысціяне ў першыя гады, яны так і праславіліся ў Рымскай імперыі, пра іх казалі, што гэта юдэйская секта, якая корміць удоваў. Справа ў тым, што у той час жанчына, у якой няма сям'і, у якой нікога няма, яна ў гэтым антычным свеце не магла сябе сама пракарміць, не магла здабіць сабе ежу, зарабіць сабе грошаў. І гэта была не толькі практыка першай царквы, тое ж самае заўсёды рабілі габрэі. У сінагогах тая ж самая практыка была яшчэ раней. Кожны юдэй быў часткай некай сінагогі. Сінагогаў было шмат тады ў Іерусаліме. У сінагозе заўсёды чыталася слова, разбіралася слова. Сінагога дапамагала ўдовым, якіх яна ведае, тым, у каго не было магчымасці сябе пракарміць. Напрыклад, не кожнай удаве была патрэбна дапамога. Некаторыя мелі дзяцей, якія кармілі іх, некаторыя мелі добры бізнес. І вось тым, у каго няма ні дзяцей, ні бізнесу, тым сапраўды царква, сінагога на той момант давала ежу. І царква Ісуса павінна была стаць для ўдоваў гэтай новай сям'ёй, якой у іх не стала. Царква павінна была клапаціцца пра іх. Царква павінна клапаціцца пра іх так, як Христос паклапаціўся пра апосталаў. Ісус вучыў яшчэ апостала Яна на крыжы, ён сказаў яму: «Вось маці твая». А ёй сказаў: «Гэта твой сын». Раней ён вучыў апосталаў, што сапраўдная сям'я ягоная, сям'я Хрыста, гэта вучні ягоныя. Калі ён паглядзеў на апосталам, ён сказаў гэтыя словы: «Вось маці мая і браты мае». Ён хацеў, каб мы з вамі, ягоныя вучні, также ставіліся, также казалі, калі глядзім на людзей вакол сябе, у нашай царкве, на тых, хто знаходзіцца вакол нас. Паглядзіце, можаце паглядзець яшчэ раз, вы многа бачылі за гэтыя 2 дні людзей, но паглядзіце яшчэ раз і пра сябе можаце сказаць: «Вось маці мая і браты мая». Клапаціцеся пра іх так, як Христос паклапаціўся пра вас, так, як ён клапоціцца пра вас і працягвае пра вас клапаціцца. Галоўная выснова, якую робіць тут Лука, калі распавядае пра эту гісторыю, ён кажа: «Слова Божие расло». Ён упершыню тут гэта кажа. Таму што канкрэтна гэта хоча спыніць сатана, калі апосталаў б'юць, калі апосталаў саджаюць у турму, калі Ананія і Сапфіра хочуць падмануць Духа Святога, калі цяпер у царкве ўзнікае гэты канфлікт. Мы пагутарылі пра яго з вамі больш з гістарычнага боку, але што
у Лукі адзначае гэты канфлікт, што багаслоўскі аўтар дзеяў, апостол Лука, хоча сказаць, вучань Лука. Яшчэ раз нагадаю, каб мы з вами это памяталі. Важная тэза кнігі дзеяў. Бог даў царкве вельмі важную місію – данесці Слова Божае да ўсіх народаў. Царква павінна не проста узяць гэтыя лісты ад апосталаў, скруціць іх у скруткі, можа быць, да нейкіх птушак закрапіць і даслаць куды-небудзь, каб яны несліся. Ведаеце, адзін місіянер у Паўночную Карэю мне распавядаў, што ёсць такая місія, якая займаецца тым, што Бібліі на карэйскам падвязвае да шароў, да чагосьці, не да птушак, і дасылае вось праз мяжу, каб Слова Божае як-небудзь дасягнула гэта народ. І гэта лепш значна, чым нічога. У такую складаную краіну не так проста папасці, але это не зусім тое ж самае, што мы з вами павінны рабіць. Царква павінна навучыць Слову Бога. Сапраўдную карысць прыносяць тыя, хто ідуць і вучаць. А навошта вучыць слову? Як вы лічыце? Навошта вучыць? Так прервал монолог хутка. А? На всякі выпадак. Это правильный адказ, но есть яшчэ адзін. Напрыклад, я навучу кагосьці з вас граць на гітары. Для чаго гэта? Правильно. Па-першае, для таго, каб вы гралі на гітары, разумееце? Пропаведь у царкве вучыць нас слову, каб мы яго выконвалі. Вельмі простая выснова. Бог адкрыў нам сябе, каб мы яго праслаўлялі. Пра гэта і Гейдельберг кажа. Бог адкрыў нам сваю волю, каб мы выконвалі ягоную волю. Бог не адкрываў нам сваю волю проста для таго, каб мы адказалі яму «Дзякуй, што распавёў». Вельмі цікава было. Гэта не так. Бог адкрыў нам волю сваю, волю ў сваім слове, каб мы выконвалі гэтае слово Божае. І ў першай царкве Слова Божае сведчылі апосталы. Яны вучылі кожны дзень. Яны сведчылі і клапаціліся, каб слова дасягнула на той момант ужо вялікага мноства гэтых вучняў у Іерусаліме. Глядзіце, толькі 12 апосталаў, палічым з вами матэматыку, а слова трэба прапаведваць на прыкладна 8 тысяч мужчын, у якіх яшчэ ёсць жонкі, у якіх ёсць яшчэ дзеці, вялікае мноства людзей на той момант. Апосталы фізічна не маглі яшчэ паспяваць і весці улік усіх удоваў, правяраць іхні статус, ці няма ў іх бізнесу, весці бухгалтарскі улік фінансаў усіх, і ежу лічыць, і паспяваць яшчэ прапаведаваць слова кожны дзень. Канешне, людзі збіраліся не адным вялікім царкоўным такім будынку, як мегачорч сёння. Яны збіраліся па невялікіх хатнях, але апосталы не маглі кіраваць усім адразу і прапаведаваць слова. Таму яны кажуць гэтую фразу, якую мы чыталі з вами сёння. «Непрыдатна нам, пакінуўшы Слова Божае, паслугваць пры сталах». І гэта не было так ганарліва, як сёння вы можете ўбачыць у некаторых святароў ці ў некаторых пастараў, якія лічаць проста, што ім не па статусе рабіць некую простую працу. Гэта не так. Апосталы першымі пайшлі сядзець у турму за Хрыста раней. Яны памятавалі, што іхні Господ, самы вялікі з іх, мыў ім ногі. Яны кожны потым прынялі смерць за Хрыста, прынялі пакуты за Хрыста. Але фізічна разабрацца вось з гэтай праблемай, якую мы чыталі ў дзеях, яны не маглі. І справа не ў тым, што апосталам не па сану рабіць некую іншую працу. Справа ў тым, якая якасць гэтай працы будзе, калі яны пачнуць яшчэ і раздаваць ежу. Напрыклад, вось калі мы з вами ў царкве таксама аддадзім радзе старэйшынаў, савету старэйшын все адміністрацыйныя пытанні. Па-першае, мы з вами гэта не вытрымаем. Ну, уявіце сабе, напрыклад, што все, чым на выездзе займалася Надзя,
Все гэта зрабіў бы Женя. І, канешне, у яго б добра атрымалася, быў бы выдатны выезд у лесе на брёвнах. Але гэта не зусім тое, чаго мы спачатку хацелі. Па-другое, калі ўсе, толькі рада старэйшынаў будзе займацца ўсімі адміністрацыйнымі пытаннямі, то ў пропаведзях мы з вамі ў самым лепшым выпадку будзем слухаць толькі дрэнныя пераказы Судакова. А калі Судаков у сваёй царкве пачне займацца адміністрацыйнымі толькі справамі, то пропаведзі ва многіх церквах падуць проста да самага нізу, да самага пола. Ніжэй за ўсялякую крытыку. І апосталы займаліся не толькі словам, але і малітвай. Яны маліліся тройчы на дзень. Кожны дзень яны прапаведвалі. І таму Слова Божае расло ў царкве. Якая якасць вашых малітваў? Вось, калі вы спяшаецеся кудысьці на працу ці на вучобу, якая якасць вашых пропаведзяў прапаведнікі? Калі у вас яшчэ ёсць іспыт па грэцкай мове, многа працаў трэба дапісаць, і вы яшчэ арганізуеце некае мерапрыемства, людзі не заўсёды заўважаць гэта, але вы самі заўважаеце тую пропаведзь, якую вы напісалі, спяшаець. І замест здаровай, добрай духоўнай ежы, якую вы пражылі, вы проста размаражваеце якую-небудзь цытату Кальвіна і паліваеце кетчупам. Самае важнае для царквы – зразумець Слова Божае, жыць паводле яго і навучыць іншых, каб слова расло. Царква насамрэч не з'яўляецца проста сацыяльным інстытутам дапамогі малаёмным. Царква не псіхалагічны трэнінг. Царква не павінна развіць у нас добрыя якасці характару. Царква нават не семінарыя, не багаслоўскі клуб, не тусоўка з сябрамі. Царква – храм Святога Духа, цела Божага Слова. Праз царкву сам Христос ідзе па свеце і размаўляе з людзьмі, кліча іх пакаяцца і прыняць ягоную любоў. Некаторыя прапаведнікі забываюцца пра гэта і становяцца такімі добрымі педагогамі-арганізатарамі, псіхолагамі, лектарамі. Але калі вы прапаведнік, вы павінны казаць Слова Божае. Праўдзіва казаць яго. Праўдзіва казаць пра грэх, нават калі вы ведаеце, што кагосьці пакрыўдзіце. Казаць пра збаўленне Божае праз Ісуса Хрыста, такім, якое яно раскрыта ў Пісанні. Казаць пра асвячэнне веруючых Святым Духам. Калі мы слухаем пропаведь, мы з вамі, царквой, нам таксама трэба хацець разважаць пра ўсё гэта, хацець разважаць пра свой грэх. Ведаеце, людзі ва ўсіх цэрквах, абсалютна ва ўсіх, менш за ўсё любяць слухаць пра свае грахі. Гэта відавочна. Але нам неабходна з вамі слухаць пра грахі ўсё роўна. І прычына вельмі простая. Мы грашым. Мы часта з вамі можам казаць прапаведніку, не ў твар, канешне, а проста вось думае, колькі зноў можна слухаць пра мае грахі. Але пасля гэтага мы ідём і грашым тым жа самым спосабам, якім мы грашылі да гэтай пропаведзі. Ведаеце, гэта не прапаведнікі кажуць пра грахі, гэта Бог кажа пра грахі ў сваім слове. Я ведаю, што на маю прэтэнзію, якую я кажу пропаведзі пра грахі, колькі мне слухаць пра мае грахі, Бог мог бы адказаць, а колькі мне бачыць твае грахі. Але я падтрымліваю ўсё роўна тое, каб пропаведь пра грахі сышла з нашай царквы. Давайте так і зробім абавязкова, як толькі мы все перастанем грашыць. Як толькі вы зразумееце, што перасталі грашыць, напішыце старэйшынам, яны выдадзяць гэтую частку. Але ведаеце, Бог не проста так кажа нам пра грэх у сваім слове. Ён кажа нам пра яго не для таго, каб мы адчулі сябе дрэнна, адчулі сябе віноўнымі, не толькі для таго, каб прынізіць нас. Проста ён хоча выратаваць нас ад граху. Калі мы не прымаем слова пра грэх, мы не прымаем і слова пра збаўленне. Калі мы не прымем гэту горкую таблетку, нам не стане лепш. Калі мы не дазволім зрабіць надрэз, мы не атрымаем свабоду ад паразіта ўнутры нас.
Як вы уявляеце сабе пропаведь пра збаўленне без пропаведзі пра грэх? Уявіце, што вы прыходзіце на прыём да лекара, ён кажа адразу з парога: будзем аперировать. І вы: навошта? А ён: я просто люблю аперировать. Паехалі. Які шанец, што вы пагадзіцеся на гэту аперацыю і пойдзеце? Я думаю, 0. Абсалютна 0. Але калі гэты лекар кажа, што каб выдаліць кулю з вашай нагі, не ведаю, што-небудзь яшчэ, трэба правесці гэту аперацыю. Ён пакажа вам рэнтген, вы ўсё ўбачыце, вы пагадзіцеся. Таму што пропаведзь пра грэх гэта і ёсць гэты рэнтген, які паказвае нам рэальнасць. Нам трэба стаць і паглядзець на свой здымак, на гэты рэнтген, каб атрымаць збаўленне. Як часта нам патрэбна збаўленне? Гэтак жа часта, як мы з вами грашым. Нам трэба чуць пра грэх кожны дзень. Кожны дзень, калі мы чытаем Слова Божие. Кожны тыдзень, калі мы слухаем пропаведь. Мы павінны слухаць і разважаць пра Божае Слова, у якім ён распавядае пра наш грэх, пра збаўленне, пра ахвяру Ісуса Хрыста і пра асвяшчэнне праз Святога Духа. Царква ў першую чаргу прапаведуе Слова і моліцца. Усё астатняе другарадна, другасцепенна. Але зараз, я думаю, вам павінна было здацца, што ўсё астатняе не важна. І мы, людзі, заўсёды так чуем. Але насамрэч, каб усё расставіць на свае месцы, нам всяго толькі трэба зразумець, як пропаведь Слова звязана з міласэрнасцю першай царквы у гэтым тэксце, які мы чыталі. Можа здацца па ўсяму тэксту, што мы з вами спыніліся на тым, што служэнне міласерднасці неважнае, псіхалагічны аспект неважны, сяброўства неважна. Важна толькі пропаведь Слова і прычым толькі пра грэх. Але гэта, канешне ж, не так. Нам проста трэба зразумець, як усё гэта суадносіцца з пропаведзю Слова. Калі мы з вами царквой, напрыклад, адкрыем прытулак для бяздомных, ці паўплывае гэта на нашу пропаведь? Калі мы з вами атрымаем усёй царквой дыплом псіхолагаў, мы пачнем размаўляць не як людзі, канешне, гэта з добрага, але ці з дрэннага. Але ці стануць нашыя пропаведзі ад гэтага больш духоўна глыбейшымі, больш мацнейшымі, поўнымі слова? Калі мы будзем з вами самай прыемнай кампаніяй у свеце, што можа быць ужо блізка, але все роўна самай крутой тусоўкай будзем. Калі Тимати зменіць нават песню, дзе лепшыя тусоўкі, все скажуць у Троіцы. Ці будзем мы лепш разумець пісанне ад гэтага? Ці спазнаем мы Бога больш? Я думаю, што все адказы хутчэй не. Няма ніякай прамой карэляцыі. Невідавочна. І з першага другое не сыходзіць. Але калі якаснае слово будзе прапаведвацца, калі вы будзеце дасылаць студэнтаў у семінары, калі будзеце маліцца часцей і больш вывучаць слова самастойна, ці паўплывае гэта на вашу міласэрнасць? Ці пачнем мы лепш разумець нутро чалавека, ці пачнем быць больш уважлівымі да чалавеческай душы, псюхэ, душа па-грэчаскі, да? І логас слова, ведання, псіхалогія. Ці будзем мы лепш разумець чалавека, чалавечую душу, чалавечыя душы вакол нас? Ці станем мы лепшымі тэолагамі? Ці будзем любіць адзін аднаго мацней і сапраўдней? Ці станем мы бліжэй адзін да аднаго? Канешне так, відавочна, з пропаведзі слова выходзіць усё гэта. І апостолы гэта разумелі. Вельмі важнае служэнне першай царквы, служэнне міласерднасці, без якога літаральна людзі паміралі ад голаду, яно было падпарадкавана служэнню слова. Бо Божае Слово на самым першым месцы было ў апостолаў. Ад Слова Божага прыходзіць і міласэрднасць. Таму тады апостолы знаходзяць выхад, каб слово прапаведвалася, але і практычная міласэрднасць працягвалася. Вельмі цікава, дарэчы, што імёны ўсіх гэтых людзей, каго апостолы выбралі, гэта ўсё грэцкія імёны. Там няма ніводнага габрэйскага імені. Бачыце? Праблема была ў тым, што
ушчамлялі грэцкіх удоваў, якія з Грэцыі прыйшлі габрэяў. І з Грэцыі выбраны былі мужы, якія будуць клапаціцца пра сваіх. І всяму сходу савету, радзе, все гэта спадабалася, гэтае вырашэнне. І апостолі больш не займаліся тым, колькі сабралі, тым, колькі ёсць грошаў у цэлым, колькі ахваравалі. Яны перасталі займацца гэтай банкаўскай працай, яны больш не займаліся сталамі. Гэта значыцца, не сядзелі за сталом і не лічылі грошы. Вось зноў мы бачым гэты вынік, які зрабіў Лука. Слова Божие расло. Апостолы клапаціліся пра пропаведь, і пропаведь палепшылася. І тут нам апошні раз трэба быць сёння уважлівымі. На якой праблеме насамрэч фокус у гэтай гісторыі? На чым вы бачыце фокус? На тым, што юдэі-эліністы і юдэі з Ізраіля, яны не падзялілі ежу паміж сабой? Ці на тым, што пропаведь Божага Слова магла быць пашкоджана? Як мы з вамі у сваім жыцці расстаўляем прыярытэты праблемам? Праблема ў тым, што мы не паспяваем да дэдлайну, ці ў тым, што мы не чытаем слова, таму што завалены працай. Якая наша сапраўдная праблема? Праблема ў тым, што мы пакутваем, ці ў тым, што гэтым пакутам мы дазваляем адцягнуць нас ад Хрыста, адцягнуць нас ад слова. У чым наша сапраўдная бяда? Бяда ў тым, што не толькі звонку праблемам мы даем уваход, але ўнутраным праблемам, нашым няшчасцем, яны забіраюць у нас Слово Божие. Яны спрабуюць сапсаваць нашу веру, спрабуюць спыніць нашу пропаведь, нашу малітву. Але непрыдатна нам з вамі, пакінуўшы Слово Божие, ісці разбірацца з аднымі праблемамі. Разумееце? Усё важна ў нашым жыцці. Але калі мы паспяваем усё, акрамя слова, мы не паспяваем нічога. Непрыдатна нам з вамі, пакінуўшы Слово Божие, і 3 кропкі стаіць. Вы можете паставіць што заўгодна. Уявіце сабе, што б было тады, калі б апосталы пакінулі служэнне Слову і самі пачалі разбірацца ў гэтых побытавых праблемах. Яны б вырашылі праблему судовымі, я ўпэўнены, у іх бы атрымалася. Яны б вырашылі яшчэ адну праблему, потым трэба было б звярнуцца да слова, але толькі пасля яшчэ адной невялікай задачы. Яшчэ адзін дэдлайн. І тады ўжо можна. Ведаеце, што б адбылося? Перамог бы стары храм. Словы Гамалііла спраўдзіліся бы таксама, але ўжо ў іншую старану. Але апосталы правільна расставілі прыярытэты. Яны паставілі Божае Слово вышэй за ўсё астатняе. Яны вырашылі праблему, але такім чынам, каб слова не было пашкоджана. І вынік атрымаўся неверагодны, той, якога яны нават не чакалі. Лука піша, што і Слово Божае расло, і вельмі павялічвалася колькасць вучняў у Іерусаліме, і нават вялікае мноства святароў схілілася да веры. Это тыя самыя святары са старога храму, з тэрыторыі ворага, з тых людзей, якія толькі нядаўна былі радыя забіць апосталаў. Калі б Гамалііл не ўступіўся, не сказаў гэтыя словы, тыя самыя святары аддалі бы апосталаў на смерць. Тыя, хто білі, тыя, хто радаваліся ад гэтага, яны цяпер пакарыліся слову і сталі служыцелямі Хрыста. Гэта перамога храму Хрыста, якая адбылася ад правільных прыярытэтаў апосталаў. Давайте и мы покоримся Слову. Давайте покоримся Христу. Давайте поставим Слово Божие вышэй за ўсё в нашем жыцці. Давайте поставим яго вышэй за наши пакуты, вышэй за наши крыўды, вышэй за наши граховные привычки. Давайте поставим Слово Христа вышэй нават за наши добрые учынки. Нават калі мы робім добро, але забираем у слова, мы проигрываем. Бог адкрыў нам сябе, і гэта найвышэйшая каштоўнасць.
мы не можам зрабіць што-небудзь добрага без Бога. Калі я працаваў у служэнні, я бывал прапускаў сход, прапускаў царкву для таго, каб паехаць у некую важную паездку, зрабіць важнае служэнне, прынесці сябе ў добрую ахвяру за тое, каб больш зрабіць для Хрыста. Але я памыляўся ў сваім разуменні. Людзі не могуць зрабіць нічога для Бога, толькі тое, што Ён сам зробіць праз іх. Мы не можам сказаць: Господі, ты пакуль ім кажы ў церквах, а я пакуль дапамагу табе на іншым фронце, на іншым месцы. І мы, напэўна, уяўляем, што Бог адкажа: о, дзякуй, я там якраз не спраўляўся, не атрымлівалася без цябе. Не, у Бога, насамрэч, усё пад кантролем. Ён кліча кожнага слухаць слова, ягонае слова. Господ кажа сваё слова царкве і кліча слухаць слова кожнага чалавека. Господ кліча да сябе. Калі мы думаем, што служым слову, пакуль знаходзімся не ў царкве, гэта ілюзія. Мы не з Богам. Бог кліча нас да сябе, каб сказаць, што гэта Ён палюбіў нас, гэта Ён выкупіў нас. Гэта Айцец даслаў Сына, гэта Сын паміраў на крыжы, гэта Сын уваскрос, і гэта Дух Святы прымяніў збаўленне да нас і асвячае нас кожны дзень. Гэта Бог прызначыў нам добрыя справы, якія мы робім, для таго, каб паводле ягонага плану былі збаўлены тыя, каму мы служым. Ён дакладна выканае свае планы, а нас Ён кліча да сябе. Ці ёсць хаця б адзін чалавек з нас, каго б да збаўлення прывёў чалавек? Канешне, Бог дзейнічаў праз людзей, дзейнічаў праз абставіны, дзейнічаў праз думкі ў нашай галаве. Ён сам стаў перад намі ва ўсёй сваёй славе, працягнуў рукі з дыркамі ад цвікоў і сказаў: выберы жыццё. Гэта Ён зрабіў. Што мы зрабілі ў адказ на прапанову таго, хто поўнасцю нас пакарыў. Ён ацаліў нас ад гэтай грахоўнай сляпаты. Ён адкрыўся нам такім, які Ён ёсць. Ці маглі мы адмовіцца з вамі ад Яго, калі Ён так стаў перад намі? Не маглі. Але пры ўсёй гэтай немагчымасці выбраць іншае. Гэта было першае, самае свабоднае вырашэнне ў нашым жыцці. Это самае першае, што мы зрабілі свабодна. Дык давайце, атрымаўшы гэтую свабоду, будзем жыць як свабодныя. Ён зрабіў нас здольнымі свабодна выбраць Яго. Ён зрабіў нас здольнымі свабодна славіць Яго, славіць слова Ягонае. Ён зрабіў нас здольнымі свабодна паставіць Ягонае слово ў самы цэнтр нашага жыцця. Ён зрабіў нас здольнымі свабодна пакарыцца Яму і прасіць Яго, каб Ён заняў тое месца, якое Яму належыць. Давайце папросім Яго, каб слово Ягонае заняла цэнтр нашага сэрцу. Давайце разам станем і памолімся. Господ вялікі, мы удзячны Табе за тое, што Ты выратаваў нас. Дзякуем Табе за тое, што Ты стаў перад намі, адкрыў нам сябе, абраў нас і, адкрыўшы нам вочы, паказаў свабодны выбар у Тваю старану. Дзякуй Табе, Господ. Я прашу Цябе, дабраславі кожнага з нас, каб мы карысталіся гэтай свабодай. Карысталіся гэтай свабодай выбраць слова Тваё. Раней, да таго, як Ты прыняў нас, мы не маглі гэтага зрабіць. Але зараз, дзякуючы Духу Твайму Святому, Ты зрабіў нас здольнымі. І няхай кожны з нас асобна сам па сабе выбірае слова Тваё. Няхай мы, як царква, выбіраем слова Тваё. Няхай слова Тваё будзе настолькі ў цэнтры нашага жыцця, што мы будзем больш клапаціцца пра людзей вакол нас, будзем больш міласэрнымі, будзем больш падобнымі на Цябе, падобнымі на той прыклад, які Ты паказаў нам. Няхай Святы Дух асвячае нашу царкву, кожнага з нас, і нас як Тваё цела. А Ты, Господ вялікі, праслаўся сярод нас. Амен. Присаживайтесь, пожалуйста. Мы переходим к участию в вечере. И как в проповеди мы сегодня слышали, что Бог в Своем Слове открывает нам себя.
в Своем Слове Он открывает нам себя для того, чтобы мы знали Его и чтобы мы знали Его повеление к нам. Но когда мы каждый раз видим в Писании повеление к нам, то мы видим, насколько мы не соответствуем тому требованию, которое в законе нам явлено. И ответ верующего человека – это всегда раскаяние. Христос знает нашу слабость, и Он знает, что мы не способны исполнить закон во всей полноте. Поэтому Он исполнил закон вместо нас. Поэтому Он умер вместо нас. Поэтому Он дал нам средства, при помощи которых мы способны жить, несмотря на наши грехи. И этим средством является проповедь, которую мы сейчас слышали, и также этим средством является таинство, в которых мы сейчас с вами вместе будем участвовать. В Писании сказано апостолом Павлом в известнейшем отрывке послания к Коринфянам: «Ведь я от самого Господа принял и вам передал, что Господь Иисус в ночь, когда Он был предан, взял хлеб, поблагодарив за него и разломив, сказал: это мое тело, отдаваемое за вас, делайте это воспоминание обо мне. Также поступил и с чашей после ужина и сказал: это чаша Новый Завет, скрепленный моей кровью. Делайте это каждый раз, когда вы пьете в память обо мне. Потому что каждый раз, когда вы едите этот хлеб и пьете из этой чаши, вы свидетельствуете о смерти Господа. Делайте так, пока Он не придет». И мы с вами будем участвовать в хлебе. Хлеб – это тело Христово. Вино – это кровь Господня, которая пролилась вместо вашей крови. Когда вы примете из рук служителя хлеб и вино, знайте, что Христос прощает ваши грехи. Он принимает вас. Вы Его. Он ваш Господь, а вы дети Небесного Отца. Но также у нас есть и время для исповедания в грехах. Верующие не могут, как ни в чем не бывало, делать вид, что они не грешат, приходить и брать хлеб своими руками, не способны самостоятельно брать вино своими руками. У нас нет на это права, если наши грехи не прощены. Так что давайте будем исповедать нашу греховность. Вот что в Писании Бог говорит о нашей греховности. В Иеремии говорится следующее: «Выслушай это, народ глупый и неразумный, у которого есть глаза, а не видит, у которого есть уши, а не слышит. Меня ли вы не боитесь, говорит Господь? Передо мною ли не трепещете? У народа этого сердце буйное и мятежное, они отступили и пошли. И не сказали в сердце своем: убоимся Господа Бога нашего. Ибо между народом моим находятся нечестивые. Неужели я не накажу за это, говорит Господь, и не отомстит ли душа моя такому народу, как этот?» Эти слова пугают только верующего. Неверующий человек пройдет и скажет: ну и что, религиозный текст. Но мы, как верующие, осознаем, что в каждом из нас, в сердце каждого из нас есть грех. Поэтому давайте мы исповедуем этот грех и будем прощены. Наши отношения со Христом восстановятся. Давайте мы сначала совместно исповедуем наши грехи, потом у нас будет время для личной молитвы, и после этого мы будем участвовать в вечере. Итак, будем вместе исповедаться. Господь наш и Бог наш, Ты несказанно благ. Мы же нечисты, жалки и слепы. Наши уста готовы исповедовать Тебя. Мы не приносим свои души к Тебе, мы приносим свои души к Тебе, сокруши их, измени их, преобрази их. Покажи мне все уродство греха, чтобы мне ненавидеть его, презирать его и бежать от него. Даруй нам благодать оплакивать свое слепое безумие. Дай знать, что хотя грехи распяты, они не до конца умерщвлены. Снять эти грехи я
действуй в нас так, чтобы покаяние наше было глубоким и неизменным. Время для тихой молитвы и исповедания наших грехов. Отец наш Небесный, вот мы пред Тобою, и мы раскаиваемся искренне от всего сердца в нашей греховности. И мы знаем, что, несмотря на эти грехи, Ты принимаешь нас, Ты любишь нас. И сегодня мы можем радоваться после исповедания этих грехов. Мы не боимся, мы не скрываем, потому что мы знаем, что Ты любящий. Мы знаем, что не своими заслугами мы можем стоять перед Твоим лицом, но заслугами нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Мы знаем, что благодаря Его телу, Его крови мы можем жить. И мы радуемся этому. Молим, чтобы Ты помог нам и дал нам силы бороться с нашими грехами, чтобы мы не просто каждый раз заново и заново перечисляли одни и те же грехи, но чтобы у нас были силы противостоять этому греху. Но без Тебя мы не способны на это. Пусть хлеб и вино, которое мы сегодня получим, оно укрепит нашу веру. Оно даст нам уверенность в том, что мы Твои и мы святы. И пусть мы в Тебе будем иметь силу через Духа Святого, которым Ты живешь в нас. Прими нас во имя Иисуса Христа. Аминь. Итак, сейчас мы будем участвовать в хлебе и вине. Я напомню, что вечеря, она для всех, кто находится в завете со Христом, для всех, кто был крещен во имя Его, всех, кто является членом нашей общины или любой другой общины, кто не находится на дисциплинарном взыскании. Поэтому тех, кто еще не крещен, призываем примириться со Христом. Призываем вас принять крещение и участвовать в вечере в будущем. Сейчас я помолюсь за хлеб, и вы его получите из рук служителей. Отец наш, мы благодарим за тело Христа, за то, что оно было сломлено, за то, что оно дает нам жизнь вечную. Молим, чтобы Ты помогал нам участвовать с благодарностью в этой вечере. Молим, чтобы Ты помогал нам помнить, что только лишь ценою жертвы Христа мы можем сегодня радоваться. Молимся во имя Иисуса Христа Тебе. Аминь. Дожидайтесь, пока хлеб получат все. И я буду читать Слово Божье, пока вы получаете хлеб. Иисус сказал: «Я сам и есть хлеб жизни. Кто приходит ко мне, тот никогда не останется голодным. Кто верит мне, тот не будет испытывать жажды. Но, как я уже говорил вам, вы видели меня и все равно не верите. Все, кого Отец дал мне, непременно придут ко мне. И кто придет ко мне, того я никогда не прогоню. Ведь я пришел с небес не для того, чтобы делать то, что сам хочу, но чтобы исполнять волю того, кто послал меня. А воля пославшего меня заключается в том, чтобы я не потерял никого из тех, кого Он мне дал, но чтобы в последний день я воскресил их. Воля моего Отца заключается в том, чтобы каждый, кто видит Сына и верит в Него, имел жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день».
Бывших там иудеев разозлило то, что Иисус сказал: «Я хлеб, сошедший с небес». Они говорили: «Разве он не Иисус, сын Иосифа? Мы же знаем и отца его, и мать. Как может он говорить: я пришел с небес?» Иисус сказал: «Не возмущайтесь. Никто не может прийти ко мне, если Отец, который послал меня, не привлечет его. И я воскрешу его в последний день». У пророков записано: «Они будут все научены Богом. Каждый, кто слушает Отца и учится у Него, приходит ко мне. Но никто не видел Отца Небесного, кроме пришедшего от Бога. Только Он видел Отца. Говорю вам истину, тот, кто верит в Меня, имеет жизнь вечную. Я хлеб жизни». Итак, Иисус сказал: «Я живой хлеб, пришедший с небес. Кто ест этот хлеб, тот будет жить вечно. Этот хлеб – тело мое, которое я отдаю ради жизни мира». Тело Христа было сломлено за вас, чтобы сохранить ваши тела и души для вечной жизни с Богом. Будем вместе участвовать во славу Божью с благодарностью. Также поступил из чаши после ужина и сказал: «Эта чаша – новый завет, скрепленный моей кровью. Делайте это каждый раз, когда пьете в память обо мне. Потому что каждый раз, когда вы едите этот хлеб, пьете из этой чаши, вы свидетельствуете о смерти Господа. Делайте так, пока Он не придет». Отец, мы благодарны за кровь Христову и молим, чтобы Ты благословил нас тем, чтобы мы радовались, что благодаря Его крови мы имеем жизнь вечную. Аминь. Давайте встанем, поднимемся, и сейчас будем получать вино и петь.